публіка, самыя лепшыя гледачы ў свеце. З вами я, Мядзведзеня Топа, які можа ўсё. Сябры, дапаможаце мне сёння? Пытаецеся, што рабіць трэба? Нічога складанага, усяго толькі апладзіраваць. Як пачуеце «Але ап», адразу пляскаеце ў далонькі. Дамовіліся? Парэпеціруем. Я вам кажу «Але ап» і... Малайцы! Усё правильно зразумелі. Глядзіце, не падвядзіце мяне. Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Прывітанне, Топа. Які ты смешны з гэтым носам. Салют, Янка! Вот и не смейся. Я, пакуль ты недзе па сваіх справах хадзіла, дзетак забаўляю. Акрабатычныя трукі і фокусы ім розныя паказваю. Акробатычныя трукі? А ты умеешь? Ну, як аказалася, умею. Скрытыя таленты раптоўна праявіліся. Мяне ў цырку ўжо запрасілі выступаць. У цирку? Ой, нешта не верю. Ага! Дырэктар, як убачыў мае трукі і фокусы, ажно плакаць пачаў ад умілення. Кажа: я ніколі яшчэ такога таленавітага мядзведзя не сустракаў. Ого! А мне покажешь свое майстэрства? Табе? Ну, я б, вядома, паказаў. Але не магу. Чаму? Бо гэты, як яго, кантракт падпісаў. І ў ім чорным па беламу прапісана: паказваць фокусы толькі гледачам можна. Ой, а я адным бочкам. Не адным і не паловай. Кантракт парушаць нельга. Шкада. Але калі ты глядзець не будзеш, а будзеш толькі слухаць, дык упэўніся, як мае фокусы ўсім падабаюцца. Хочаш? Ну, давай. Адварочвайся. Адвярнулася. Я пачынаю. Паважаная публіка, перад вами выступае ваш любімы акрабат-фокуснік Топа. Але ап! Ой! Гэта я, як акрабат, кола выкануў. А зараз але ап! Ой! Дзякуй, дзякуй, дзякуй. Сальта-марталі ў маім выкананні сёння цудоўна атрымалася. Всё, Янка, можаш паварочвацца. Ой! Ну, упэўнілася? Ух ты! Я и подумать не могла, что ты на такое здольный, Топа! Не будете зараз казаць, што я не спрытны і не зграбны. Вядома, не будем. Ты, оказывается, ловкий и гибкий. А я яшчэ фокусы показываю. Показываю так, як ніхто ў свеце. Зараз за рэквізітам збегаю. Ага. Добрый вечер, сябры мои. Добрый вечер, Феечка. А у нас тут такое. Что зноў здарылася? Не здарылася, не хвалюйтеся. У нашага Топы скрытыя таленты праявіліся. Ён акрабатам стаў. Уяўляеце? І нават кантракт з цыркам падпісаў. Ды ну! Я сама спачатку не вельмі верыла, але яму так апладзіравалі, калі ён акрабатычнае кола выканаў. І гэта, успомніла, сальта-марталі. Ого! А вось і наш талент. Прывітанне, Топачка. Ой, і вы тут, Феечка. Добрый вечер. Ты мне не рады? Чаму не рады? Вельмі рады. Яночка рассказала, что ты акрабатом-фокусником стал. Я рассказала. Ну, ёсць такое. Так хочется поглядеть выступление. Паглядзець не атрымаецца. А чаму? Не магу кантракт парушаць, які з цыркам падпісаў.
Але ж ти, Яночка, сама казала, що бачила, як Топа виконував акробатичні трюки, і глядачі аплодували. Ну так, тільки я не бачила, я чула. Як це? Топа свої трюки глядачам показував, а я стояла, відвернувшися. А глядеть нельга було? Не. Так у контракте прописано. Так. Бачить мое майстерство можуть тільки глядачі. Дивний некий контракт. Ну, які єсть. Топа, а ти ж обіцяв ще фокуси показувати. Могу. Але нам треба відвернутися? Вядомо, каб контракт не порушать. Ну, добре, треба, значить треба. Так, починаю. Поважана публіка, зараз на ваших вачах з гэтага капелюша полетять паветраныя шарики. Але, ап! Але, ап! Ну, ви чого? Але, ап! Ой-ой-ой, певно, у яго не атрымліваецца фокус. Топа, може тобі допомогти? Не поворачивайтеся! Ой, не буду. Ну, але, ап! Ну, але, ап! Ну, але, ап! Але, ап! Ну, але, ап! Що ж гэта зніг? Полтора, гэта аліап. А мені здається, я зрозуміла, у чим справа. Алиап! Ну вы что там? Заснули? Мы ж домовились! Глядачі не заснули, Топа. Мусить, яны зразумелі твої хитрики і адмаўляюцца ў іх удзельнічаць. Правда, сябры? Вось, чуеш? Хитрики? Топа, гэта правда? Ну, правда. Пробачьте. Просто хотелося сёння шмат комплиментаў атрымаць. Вось і папрасіў гледачоў пасля слова «але ап» у далоні пляскаць. Эх, Топа, апладысменты і кампліменты толькі тады лічацца сапраўднымі, калі яны не па камандзе робяцца. Эх, І зусім не абавязкова прыдумваць сабе якасці, якімі ты не валодаеш. У цябе і сваіх талентаў хапае. Ты забаўны і вясёлы. А яшчэ фантазёр і казачнік. А яшчэ ты добры сябра. А яшчэ таленавіты вядучы калыханкі. ох, говорите, так прыемна гэта чуць. Мы, вядома, маглі б працягваць пералічваць твае цудоўныя якасці, але час глядзець мультфільм. Глядзім. Ну, вось і ўсё на сёння. Час усім маленькім фантазёрам бегчы ў ложачкі. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да пабачэння, сябры. І казачных усім сноў. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай.
Баю-бай, баю-бай, разом з нами.